Вас вітае гарадская бібліятэка філіял. Гарадская бібліятэка сёння не толькі захавальніца кніг, але культурны, духоўны цэнтр, месца для развіцця асобы і наладжвання вольнага часу. Асаблівую увагу бібліятэка надае прапагандзе беларускай культуры і літаратуры, творчасці беларускіх пісьменнікаў і літаратараў-землякоў. Асноўнымі задачамі ў рабоце бібліятэкі з'яўляецца далучэнне да чытання беларускай літаратуры дзяцей і падлеткаў, нацыянальны стыль, беларуская мова пакладзены ў аснову афармлення інтэр'ера бібліятэкі. Створаны краязнаўчы куток край Палессе, дзе карыстальнікі маюць магчымасць пазнаёміцца з краязнаўчай літаратурай, літаратарамі-землякамі, майстрамі народнай творчасці. Бібліятэка прываблівае карыстальнікаў пазнаёміцца з выставамі і кніжнымі паліцамі. Выставы разлічаны на розныя катэгорыі чытачоў і запрашаюць звярнуць на сябе увагу. Калі ласка, мы заўжды чакаем вас у госці.